Юлія Романович ведае па жыццёвым вопыце, калі сустракаюцца два таленты, дзе яскравыя асобы і справа даходзіць да ЗАГСа, маладая стаіць перад выбарам: браць ці не браць прозвішча мужа. А калі яно не проста каларытнае, а распаўсюджанае, кшталту Пятроў, Іваноў, як сцвердзіцца ў свеце мастацтва? Под яго рукі нараджаюцца анёлы і райскія яблыкі. Яна стварае прыгажунь у пышных уборах, чарадзейных кур і клоунаў. Творчаму і шлюбнаму саюзу Рыгора і Наталі Івановых ўжо 25. Клопаты па наладжванні сямейнай выставы Наталля, як і належыць гаспадыні, узяла ў свае рукі. Ідэя таксама яе. Праект ствараўся на працягу года. Выставка называецца «Радужны мост». Как бы радуга, она объединяет разные цвета и разные темы. Вот. И у меня тема – это, например, легенды о единороге. Будучая муж и жонка познаёміліся таксама праз мастацтва. Разам працавалі ў Мінскай мастацкай эксперыментальнай лабараторыі. Рыгор – мастаком па метале пасля мастацкага вучылішча і тэатральна-мастацкага інстытута. Наталля, скончыўшы графічны факультэт Віцебскага пединстытута, займалася народнымі промысламі. Ткацтва, вышыўка, габелены. Праз некаторы час захапленне промысламі перайшло ў жывапіс. Я вот сваімі работамі хацела чалавека немножечко астанавіць, даць яму какое-то время задуматься над жизнью. У сям'і Івановых малюють не толькі Рыгор і Наталя, але і абедзве іх дачкі – Галіна і Дар'я. Канешне ж, таксама Івановы. У поўным сямейным складзе экспанаваліся ўжо тры разы. Первые игрушки были краски, кисточки. Я всегда смотрела, как рисует мой папа и мама. Муж і жонка і зараз працуюць побач у адной майстэрні. Карціны Рыгора і Наталі Івановых знаходзяцца ў зборах і музеях Расіі, Італіі, Германіі і Нідерландаў. Рыгор, акрамя саюза мастакоў, уваходзіць у склад творчага аб'яднання «Арцель». Тры работы з вясёлкавага моста ўжо ўдзельнічалі ў выставе «Арцелі. Экалогія душы». Праўда, да сумеснага твора Івановы яшчэ ідуць. Юлія Романовіч, Алексей Карнюшэнкаў, агенцтва «Теленавінаў».